У кожнага пятага жыхара нашай краіны ў мінулыя выхадныя было свайго роду прафесійнае свята. Традыцыйна ў апошнюю нядзелю чэрвеня Беларусь адзначае Дзень моладзі. Свята юнае ва ўсіх адносінах і афіцыйна ў календары беларусаў яно ўвайшло ў 1998 годзе. Да катэгорыі моладзь ставяцца школьнікі, студэнты, маладыя спецыялісты, усе каму ад 14 да 31 года. Пакаленне будучыні сёння уяўляюць больш за 2 мільёны беларусаў. У гэты дзень у нашым горадзе прайшоў раённы этап сельскагаспадарчага конкурсу «Уладар сяла». Раённы этап сельскагаспадарчага конкурсу «Уладар сяла», правядзенне якога ўжо стала добрай традыцыяй, сабраў у гэты дзень 5 сем'яў, якія спаборнічалі за права называцца самай дружнай, творчай і ўмелай. Конкурсная праграма складалася з 5 этапаў. У першым конкурсе пад назвай «Шчыра вітаем» сем'і прадстаўлялі сваю візітную картку. Конкурс складаўся з невялікай тэатралізаванай замалёўкі аб адным з дзён сям'і, сямейных традыцыях, захапленнях, любімым сямейным хоббі. Варта адзначыць, што ўдзельнікі да гэтага конкурсу падышлі творча. Наступны конкурс па дровы. Тут удзельнікам неабходна было распілаваць ручной пілой нарыхтаванае загадзя бервяно, раскалоць сякеры і скласці ў пэўнае месца. Ацэньвалася хуткасць і якасць кладкі дроў. У конкурсе спрытнякі удзельнікам неабходна было за мінімальны час зрабіць сапраўдны лазневы венік. Самы апетытны конкурс сялянскія прысмакі. Тут ацэньваліся кулінарныя здольнасці удзельнікаў. Сем'і прадстаўлялі беларускія нацыянальныя стравы. Некаторыя з іх былі прыгатаваныя па старадаўнім бабуліным рэцэпце. У гэтым конкурсе ацэньваліся знешні выгляд стравы, яго густ, арыгінальнасць рэцэпту і, вядома ж, кожная сям'я павінна была расказаць пра некаторыя сакрэты прыгатавання сваіх страў. Дарэчы, усе жадаючыя маглі паспрабаваць на смак гараченькія дранікі са смятанай, хатняе сала, хатнюю каўбаску і многае іншае. Але асноўнымі дэгустатарамі былі ж, вядома, члены журы. Апошні быў спартыўны конкурс. У ім сем'і удзельнікі спаборнічалі ў спартыўных эстафетах. Пасля доўгай і працяглай барацьбы перамогу атрымала сям'я Жыканавых з адкрытага акцыянернага таварыства «Александрийская». Мне очень понравился этот конкурс, мы здесь впервые участвуем, было очень все здорово, погода нам сопутствовала в этом, мы очень рады. С мужем и с дочкой мы готовились, конечно. Хотим еще попробовать свое участие в этом конкурсе. Спасибо. Ну вот вы сегодня участвовали в таком конкурсе «Распилка дров», веник. Скажите, вам, как мужчине, было ли тяжело? Нет, мне не было тяжело, так как я сам из деревни. Так что я этим постоянно занимаюсь, ни капельки не тяжело. Какой из конкурсов у вас вызвало какое-то большое впечатление? Тяжело была визитная карточка, волнение. Да, мы ее сами изготовили, сами сочиняли визитную карточку. А ўвечары на пляцоўцы каля раённага дома культуры прайшло паказальнае выступленне спецыялістаў-кінолагаў 4-й асобнай стралковай роты ваеннай часткі 6713. Таксама ў гэты дзень наш горад наведалі байкеры з Магілёва, Оршы і Шклова. Больш за 30 матацыклаў, спортбайкі, круізеры, віп-круізеры, гранд-круізеры і дэкстэры. Кожны жадаючы мог не толькі сфотаграфавацца з жалезным конем, але нават і покататься. Все круто! Скорость хорошая. И вот эти штуки понравились. Конечно, классно, очень быстро. Воздух. Вот еще сейчас летишь, так классно, держишься. Первый раз катался? Да, первый раз, и мне очень понравилось. Сильно. Хочу еще, может, покатиться. Очень классно.